Гісторик 8-ї школи Гомеля Іван Вісялов з наставницької сім'ї. Основна галіна сімейного генеалогічного древа засталася у Росії. Там наставницьку династію Вісялових признали одною з самих протяглих. Напередодні Дня наставника наш кореспондент Марина Джалая протягує знайомість телеглядачів з педагогами, улюбленими у свою справу. Іван Вісялов – гісторик у другім поколінні. Гэты ж предмет викладав його батька. У 8-й школі молодий наставник працює 4-й год. За гэтый час поспел вывести для себе рецепт поспяховага выкладання. Каб атрымаць добрыя вынікі, трэба пастаянна займацца самаразвіццём. Цікавую інфармацыю, якую можна захапіць дзяцей, атрымлівае ў інтэрнэце, кнігах, інтэлектуальных гульнях, падарожжах. Усе гістарычныя факты злучае з сённяшняй рэчаіснасцю, робіць свае ўрокі нагляднымі, зразумелымі, цікавымі і, галоўнае, сучаснымі. Любовь к дзецям, качественная падача матэрыяла і следование современным тенденциям. То есть идти в ногу с детьми. Насколько легко заинтересовать этим предметом? Все, опять же, зависит от учителя, от подачи материала. И от подачи материала зависит любая наука. Любую науку можно сделать интересной. И история никогда не потеряет своего интереса. Для детей. Вы бы видели, как дети в 5-м классе, когда они впервые только приходят на этот урок, с какими глазами они смотрят и слушают. Они, наверное, так телевизора не слушают. Но, правда, надо уметь рассказывать. У кожнага добрага настаўніка свае прафесійныя сакрэты, свае падыходы да дзяцей, свае спосабы даць вучням трывалыя веды. Героі нашых перадсвяточных сюжэтаў, педагогі, якія ўсё жыццё аддалі абранай справе, і тыя, хто ў прафесіі робіць першыя крокі. Вялікі сюжэт, прымеркаваны да дня настаўніка, глядзіце ў праграме навіны тыдня ў нядзелю на тэлеканале Беларусь 4 Гомель. Марына Джалая, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія Гомель.